Ва ўладзе стыхіі паўднёвы цыклон Фрэнсіс Улі гаспадарыць на Віцебшчыне. Вышыня гурбаў у Оршы і Віцебску больш за 30 сантыметраў. Работнікі камунальных службаў вядуць барацьбу са снегападам. На расчыстку вуліц тэхніка выйшла яшчэ ўначы. Кіраўнік рэгіёна трымае сітуацыю на асабістым кантролі. Александр Суботин запатрабаваў мабілізаваць усе рэсурсы на барацьбу са снежнай стыхіяй. Тэхніка павінна працаваць у рэжыме 24/7. Падрабязней у наступным сюжэце. Мяцеліца, моцны парывісты вецер і снежныя заносы. Пра аранжавы ўзровень небяспекі жыхароў паўночнага рэгіёна папярэдзілі загадзя. Таму стыхія сюрпрызам не стала, аднак палёгкі гэта не прынесла. У сувязі са складанымі умовамі надвор'я ўсе камунальныя, дарожныя і экстранныя службы пераведзены на кругласутачны рэжым работы. На расчыстку вуліц спецтэхніка выехала з пачаткам снегападу. У рэгіёне працуюць больш за 220 адзінак тэхнікі і звыш 800 чалавек. Задзейнічаны аўтапарк прадпрыемстваў і арганізацый. У ліквідацыі наступстваў непагадзі дапамогу аказваюць ратаўнікі. У Пешанковіцкім раёне на дарогу упала дрэва. У Новалукомлі буксіравалі машыну хуткай меддапамогі. У Віцебску пасажырскі аўтобус. Пацярпелых няма. Работа продолжается. Министерством поставлена задача сформировать группы. Мы оказываем помощь социальным путем личного состава в очистке подходов к больницам, детским садам, школам, очистке остановок. И данную работу будем продолжать. Задействованы все информационные ресурсы, в том числе и интернет, и чаты домовые. Прошу граждан относиться с пониманием, не забывать в случае необходимости, что можно обращаться в любое время суток по телефону 101, 112 по любой угрозе жизнедеятельности. Дзяржаўтаінспекцыя увяла спецыяльны план надвор'е. Інспектары манітораць дарожную абстаноўку, суправаджаюць калоны спецтэхнікі, а таксама аказваюць дапамогу удзельнікам дарожнага руху, якія потрапілі ў складаную ситуацию на дороге. Дорожная обстановка, как вы видите, сложная, но контролируемая. Сотрудники госавтоинспекции работают в усиленном варианте. Мы рекомендуем в таких сложных погодных условиях водителям, которые неуверенно чувствуют себя за рулем, отказаться от поездок. Особенно рекомендуем отказаться от поездок на дальние расстояния. Кроме этого, если автомобиль не оборудован зимними шинами, либо присутствует износ протектора, обращаю внимание, что категорически запрещено участвовать в дорожном движении. Спрос больше и коэффициент больше. И по заказам тоже. Кто любителям, кто в себе уверен, конечно, пускай выезжает. Но если не уверен, лучше машину поставить и быть дома. Видимость не очень хорошая. Скользко. Сложнее немного. Конечно, не летние условия. Супрацьстаяць стыхіі сёння можа кожны жыхар рэгіёна, прыбраўшы снег на прыдамавой тэрыторыі, вуліцы або аўтастаянцы. Чэлендж «Дапаможам камунальнікам» набірае абароты. Вольга Шмаргун, навіны, Віцебск.